З лісінага сэрца і кашачай печані, начытваючы вядомыя ёй закляцці, яна выварвае чароўную вадкасць, якая надае ведзьме маладосць і цудоўную красу, або, нават не змяняючы знешнасці, перадае ёй нязвыклае хараство, перад якім не выстаіць ніводзін смяротны. Так пра сакрэт маладосці беларускіх вядзьмарак пісаў фалькларыст 19 стагоддзя Павел Шейн. Насуперак пазнейшым казкам ці мульцікам, вядзьмарка традыцыйна зусім не бабуся з кіёчкам і гарбом, а маладая, прывабная жанчына з раскудлачанай галавой, якая на промысел ідзе ўначы, канешне ж, у адной кашулі або наогул без нічога. Ці лётае не толькі ў ступе, а на ваўку, на казле, на мядзведзі ці ў гаршку. З вами Катерина Ваданосова ў серыі перадач «Тры зубы пагоня». Сёння мы пагаворым пра вядзьмарак і чараўніцаў, вядзьмароў і чараўнікоў, у якім выглядзе ўсё гэта засталося ў народнай памяці, фальклоры і судовых паседжаннях, куды ж без іх. Калі вы палічыце гэтае відэа прывабным, цікавым, можа быць пазнавальным, то мы чакаем на вашу падабаечку і падпіску на наш канал. Дзякуй. А ведаеце, ведзьмарства гэта не заўсёды пра жанчын. Проста ў заходняй Еўропе царква ўсе грахі вешала на жанчын, як увасабленняў эратызму і спакусы. У нашай традыцыі найбольш моцнымі чараўнікамі лічыліся мужчыны. Узгадайце хаця б князя Ўсяслава Чарадзея, які перакідваўся ваўком і ўмеў бачыць наперад будучыню, кідаў жэраб'і. Пішуць, што гэта рэха сівых часоў, калі князь выконваў яшчэ функцыі галоўнага жраца. Зрэшты, калі вы хочаце відэа пра Ўсяслава Чарадзея, то пішыце, калі ласка, ў каментарах, мы разгледзім вашыя прапановы. Чароўнымі якасцямі надзялялі мужчынаў млынароў, кавалёў, музыкаў-дудароў, пчаляроў. Чаму? Бо яны не проста корпаюцца і рыюцца ў зямлі, як усе нармальныя людзі, а маюць справу са стыхіямі, агнём, вадой, ветрам, робяць нешта надзвычайнае, такія сабе творцы дэміургі. Ну і як тут, канешне, без д'ябла, правільна? Дарэчы, украінская паралель. Бацька паэта Івана Франка быў кавалём, дык яму таксама прыпісвалі чароўныя здольнасці. Як прафесіі перадаваліся па спадчыне, роўна таксама і дар чараваць. Напрыклад, калі ў 1615 годзе ў Браславе судзілі чараўніка Тумеля Дарадунду, дык казалі, што з яго сям'і ажно 30 душ трапіла на вогнішча за гэтыя справы. То бок была такая кланавасць. Калі вядзьмар перадае свае веды, то губляе моц, таму ён робіць гэта звычайна на сконе год, перад смерцю, а калі не перадае, то будзе паміраць у страшэнных пакутах. Адсюль і гісторыі, як стары чараўнік мае пякучую патрэбу перадаць дар хоць каму. Калі блізкіх няма, нават суседу, хлопчыку-жабраку, якога папросіць перадаць шклянку вады, і тут хап за руку, і ўсё, перадаў. Гэты момант тлумачыць таксама, чаму ведзьмары і ведзьмаркі часта паміралі ў самоце. Да іх баяліся заходзіць, каб раптам не выйсці з той хаты ўжо іншым чалавекам. Мікола Гусоўскі, а гэта пачатак 16 стагоддзя, пераконвае нас, што распусце вядзьмарства часцей аддаюцца жанчыны. Што ж, лічыцца, што правобразамі вядзьмарак былі жанчыны з кшталту надзвычайнымі здольнасцямі, выціснутыя на ўскраіну жыцця новымі рэаліямі, найперш хрысціянствам. З аднаго боку, людзі іх сакралізавалі, а з іншага пабойваліся. І адсюль такія страшныя дэталі. У вядзьмаркі можа быць, маўляў, 2 шэрагі зубоў, лішні палец, альбо нават хвост. У мяне хваста няма, калі што. Ну і, канешне, у яе мусяць быць бліскучыя вочы, а ў царкву яна ніколі не ходзіць, хто б сумняваўся. Але нават, калі ты валодаеш такім наборам прыкметаў, вылічыць вядзьмарку не так проста, бо яна ж яшчэ можа перакінуцца чорнай коткай, сарокай, ласкай, а нават і жабай. А некаторым і перакідвацца не трэба, яны ўсё жыццё такія ёсць. А іншых таксама можа яна перакідваць, таму лепш з вядзьмаркамі не жартуйце. А ці чулі вы калі-небудзь выразы
пад мухай, мухі ў носе ці матылі ў галаве. Не блытайце з матылі ў жываце, гэта ўжо сучасны выраз. Так кажуць наконт матылёў і муху ў носе і ў галаве пра дурнаватага чалавека. І тут без ведзьмаў таксама не абышлося, бо гэта ж, маўляў, ведзьмы ў выглядзе мух ці матылёў залазяць у галаву ды робяць чалавека прыдурка. Іншых прычынаў, канешне, каб стацца прыдуркам, у людзей няма, толькі ведзьмы. І гэта прычына, чаму ведзьмаў лічылі страшнейшымі нават за чорта, бо чорт забірае душу ўжо пасля смерці, тут як мінімум палова людзей да яго пойдзе, а ведзьма можа забраць дабрабыт і здароўе ўжо зараз. Асобным падраздзяленнем лічыліся малочныя ведзьмы ці кароўніцы. Яны маглі толькі глянуць на вымя каровы і малако адразу знікала. Ці пакаштаваць тое малако ў хаце гаспадароў, альбо незнарок змачыць палец у цэбары, і ўсё, не будуць кароўкі даіцца, або малако будзе зусім вадкім, без вяршкоў. Канешне, гэта самая галоўная дзейнасць ведзьмы, каб малако знікала, і іншых справаў у яе няма. Наогул, ведзьмарцы дастаткова убіць нож у любое дрэва, і з яго пацячэ малако. Просто цуд. А ў купальскую ноч ведзьмы збіраліся разам з чарцямі і купаліся ў малацэ. Цяжка ўявіць сабе больш фетышызануты, больш эратычны вобраз. Вядзьмарская стыхія – гэта, канешне, ноч. Бо і расу збіраць, і заломы на палях рабіць, і ездзіць голай на чужых каровах – гэта ўсё трэба рабіць ноччу. Ну а кульмінацыя – шабаш, рабінавая ці грамавая ноч, як у нас казалі, таксама ж у цёмную гадзіну, каб сонца зусім-зусім не было. Як у народнай песні: «І куры спяць, і гусі спяць, толькі ведзьма не спіць, чорну воўну прадзець, маю нагу варыць. Угу-гу, аддавай маю нагу!» Так, ведзьмам часам прыпісвалі людажэрства. У папулярным казачным сюжэце ведзьму-людажэрку падманам змушаюць з пячы з'есці сваё ўласнае дзіця замест крадзенага вясковага. А як ад яе абараніцца? Тут мудры народ прыдумаў шмат метадаў. Ад перуновых стрэлаў, гэта такія ашчэпы крэменю, да грамнічнай свечкі, якая толькі і можа падсмаліць ведзьму. Верылі, што ведзьма не адчувае фізічнага болю, затое яе можна ўдарыць па ценю, і тады ёй будзе балюча. Ці укалоць цвіком, які дастанеш з царквы. Ну а самы просты метад – гэта, праходзячы міма, атрымаць у кішэні шыш і прыгаворваць: «Ражон табе ў горла, соль у вочы». Шыш у кішэні ці грамнічная свечка – гэта гучыць, ведаеце, неяк так па-свойску, па-сямейнаму нават. Але важна разумець, з чараўніцы ці знахаркі, якая дапаможа, вылікуе, параіць слушныя нейкія зёлкі, адзін усяго толькі крок да злой вядзьмаркі. А як так? Бо проста камусьці так падалося. Бо прайшоў град ці неўраджай, і вось ужо тыя самыя вяскоўцы, якія цягалі да яе сваіх дзяцей, каб ліла воск, лікавала ад пярэпалаху, ужо валаклі гэтую самую жанчыну на суд, каб утапіць ці спаліць. Наш рэгіён, магчыма, у сілу народнага праваслаўя, якое ўвабрала ў сябе старыя вераванні, доўга абыходзіўся без прагрэсіўнай еўрапейскай інквізіцыі. Ведзьму маглі ў горшым выпадку выгнаць з гораду, як у Віцебску ў 1534 годзе. Але ўжо ў 17-18 стагоддзі, гэта час езуіцкіх уплываў, час палявання на ведзьмаў, нехта ўночы абліў вадой сцяну хаты, на падворку з'явіўся пук валасоў. Вот это ўжо так, дакладна ведзьма, гэта ўжо чары. І тут ужо людзі ішлі ў суд, і пачынаўся сапраўдны працэс з допытамі, пошукам доказаў і нават катаваннямі. Хто, калі, дзе чараваў, дзе лысая гара для шабашаў. У хаце ахвяры шукалі падазроныя рэчы: зёлкі, травы, мяшэчкі з канапляным зернем, з зямлёй ці перцам. Мяшэчкі з канапляным зернем да гэтага часу шукаюць, але гэта ўжо зусім іншая гісторыя. І ввогуле гэта былі страшныя рэчы. Сведкі маглі даць волю фантазіі. Нейкі, напрыклад, вядзьмар Максім Знак, не блытайце, калі ласка, з сучасным цудоўным адвакатам Максімам Знакам, маім сябрам, які
які з'яўляецца палітзняволеным. Так вось, нейкі Максім Знак з Падгародні нібыта прымушаў ахвяраў ламаць печы і грызці камяні, а палачанін Брыкун, маўляў, прымушаў дровы лётаць. Абодва былі прырэчаныя да спалення. У іншых выпадках сялянак вінавацілі, што тыя сваім паням у ежу падкідваюць вужыную ці жабіну скуру. Асабліва няшчасціла, канешне, прастытуткам, бо тут ужо родныя кліента, жонкі, мамкі вельмі настойвалі, што, як так? Такі быў харошы, класны хлопец ці мужик, і тут пайшоў да шлёндры. Канешне, яна яго прываражыла. І як вынік, вогнішча. А часта яшчэ і катавалі. Прычым катавалі не для таго, каб нешта даведацца, а проста каб катаваць. А паліць маглі, прывязваючы да драбіны, каб вядзьмарская душа хутчэй перабралася ў іншы свет. Дарэчы, ужо згаданы Васіль Брыкун да пакарання не дажыў. Ён наклаў на сябе рукі ў вязніцы. Як шапталіся палачане, ён сам пайшоў да свайго гаспадара, д'ябла. Але цела напярэдадні Вялікадня 1643 года ўсё адно спалілі, бо баяліся яго нават пасля смерці. Калі чараўнік паміраў, а пахаваць часта не было каму, цела клалі ў абы-як зробленую труну і як хутчэй зносілі на балота або куды падалей, бо месца на звыклых могілках яму не было. Моўчкі закопвалі, ніякіх знакаў не ставілі, каб нават пагорачка не было, ані следу не засталося, але тое месца, як правіла, памяталі і баяліся. Яно абрастала паданнямі, жахамі, а праходзячы побач, людзі абавязкова хрысціліся ў бок бліжэйшай царквы. Нават у хаце памерлага чараўніка ніхто не хацеў жыць. Увайшоўшы туды, як лічылі, можна пакалечыцца, а калі пажывеш троху, то хочаш не хочаш, завалодае і табой гэтая бясоўская сіла. І хата з часам завальвалася, бурылася, і там абавязкова мелі пасяліцца вужы. Это такое ліхое месца было. Утвараўся вялікі вужоўнік, а як хто наступіць на такога вужа, то яго абавязкова задушаць на смерць. Лічыцца, што апошнюю вядзьмарку ў Рэчы Паспалітай спалілі ў 1793 годзе. Але ці ўсё скончылася на гэтым? Ці чары зніклі з нашага жыцця назаўжды? Я думаю, што хаця бы раз у жыцці сярод натоўпу вы абавязкова пазнаеце гэты характэрны, вар'яцкі, вясёлы бляск зялёных вачэй, калі і глядзець страшна, і позірку адвесці немагчыма. Было такое? Прызнавайцеся. І пішыце, канешне, ў каментарах, мы будзем вельмі ўдзячныя. Паразважаем на думку, хто вядзьмар, а хто не. А на сёння мы з вамі развітваемся і будзьма разам з нашай традыцыяй і нашай гісторыяй. І будзьма разам з Украінай.